Як сведчыць статыстыка, сёння самая распаўсюджаная сярод школьнікаў захворванні органаў дыхання, затым паталогія органаў зроку. Асноўнай іх прычыны незбалансаванае харчаванне, недасыпанне, маларухомасць і стрэс. Па даных Сусветнай арганізацыі аховы здароўя, 19 мільёнаў дзяцей пакутуюць ад парушэння зроку. У нашай вобласці зараз гэта лічба перавышае 30 тысяч, а гэта 10% ад усяго дзіцячага насельніцтва рэгіёна. Прычым штогод адзначаецца павелічэнне колькасці выяўлення такіх паталогій. В прошлом году у нас на 25% выросла первичная заболеваемость. Но я хочу сказать, что это связано в первую очередь с тем, что проводилась акция «Я вижу». На працягу мінулага года медыкі выязджалі ў вёскі вобласці, каб даследаваць зрок у дзяцей. У выніку у 40% хлопчыкаў і дзяўчынак выяўлены захворванні і паталогіі. Самая распаўсюджаная – близорукость. Близорукость растет, пока растет организм. Организм вырастает где-то до 15-16 лет. Близорукость останавливается тоже. То есть рост заканчивается. То есть где-то 1,80 м, да, мальчик, девочка 1,60 м. Все. С таким ростом ребенок уже пойдет во взрослую жизнь, близорукость уже больше не растет. Бывает еще студенческая близорукость, но она в пределах 0,5, 1 диоптрия, немного. Прычына нумар 1 парушэння зроку ў сучасных школьнікаў – бязмернае выкарыстанне гаджэтаў. Аднак гэта праблема вырашальна. Патрэбна як мага менш праводзіць часу за тэлефонамі, планшетамі, камп'ютарамі. Іншае пытанне, калі прычына парушэння зроку – генетыка. У такіх выпадках вярнуць яго рэальна, але складаней. Немалаважна для захавання зроку ў школьнікаў арганізаваць правільнае рабочае месца, а таксама яго асвятленне, асабліва дома. Подбирать и стул, родители внимательно должны подойти к этому вопросу, и настольная лампа всегда должна присутствовать, неважно, хорошее освещение потолочного светильника. Спецыялісты адзначаюць, бацькі павінны штогод наведваць з дзецьмі афтальмолага і пры любых пытаннях, звязаных з вачамі, неадкладна звяртацца да ўрача. Ганна Буйкевіч, Дзіяна Мішчук, Александр Воронін, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».